як сказаць, я маленькая палявая кветачка. Мне ветерочак не туды дуне, я сразу оп, і ў дэпрэсію. Ну і насамрэч адчуваю дагэтуль неабходнасць пазбавіцца ўсяго таго, што не дае мне адчуваць сабе вольнай. Гэта не толькі дыктатура, з якой я з'ехала, нягледзячы на цяжкія там сітуацыі. Я зараз вельмі шчаслівая. Я раблю тое, што я люблю больш за ўсё ў гэтым свеце. Прачнулася і была ў маніі, у стане маніі. І манія мне падказала, што але Анастасія, ты же геній музыкальны. Чаму ты зараз не робіш гэтую музыку? Чаму яшчэ ніхто яе не слухаў? І я вырашыла, так, а чаму яе паслухаць, чаму ж ніхто не слухаў? І манія гаворыць, таму што ты яшчэ нічога не рабіла. І я говорю, а чаму я нічога не рабіла? Я ж нічога не ўмею. А манія мне кажа, а гэта не важна. Зараз мы навучымся за 5 гадзін. Го рабіць музыку. І першы альбом, і Bipolar трек з'явіўся, і Dance on My Own таксама трек з'явіўся у некай гіпаманіі. Што вось мне тады напісалі, патэлефанавалі клік і запытваюць мяне, а не хочаш ты, каб мы зрабілі табе кліп? І я такая, канешне хачу, што за пытанне, канешне. І яны такія, нам тады патрэбна песня. А ў мяне была маленькая напрацоўка, і я была тады ў дэпрэсіўным стане, штосьці нічога не пісалася, вось яна проста была. І мяне так заштырила ад радасці, я просто бегала з адной часткі комнаты ў другой канец, туда-сюда, потым села і за 2 дня напісала Dance on My Own просто з такой радасці. Я магу шчыра казаць, што нягледзячы на мае дэпрэсіўныя станы, нягледзячы на цяжкія сітуацыі, я зараз вельмі шчаслівая. Я проста вельмі радасная, таму што вось, у мяне я раблю тое, што я люблю больш за ўсё ў гэтым свеце. І мою музыку слухаюць, калі мне пішуць людзі, што вось мы паслухалі альбом, нам спадабалася, мы там тое адчувалі. Но я некалькі разоў просто плакала, таму што гэта так крута, як жа гэта просто можна... Я не магу гэта зразумець да канца.